У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Про Твою милосердность, Боже, мы разважаем посеред святыни Твоей, як ім'я Твое, Боже, так и слава Твоя ширится до узмежжаў земли. Правіца Твоя полная справедливости. Вітаю всех у Доме Божьем, это так само и наш христианский обовязок, каб прийти до Господа, до Иисуса Христа на споткание, каб просить о пробачении, так само и о благословлении. А святая мша в наступных интенциях отправляет интенции Святого Отца за душпастерство хворых. Молимся об тым, каб сакрамент намашэння хворых давал моц Пана людям, які яго прымаюць, і іх блізкім, і штораз больш станавіўся для ўсіх бачным знакам спачування і надзеі. Таксама молімся Божай ласкі, дароў Духа Святога і апекі Маці Божай, заступніцтва Айца Фабіяна, здароўя для Михаіла з нагоды дня нараджэння. Молімся таксама за памерлых Івана, Валянціны, Феліцы, Михаіла, Марыі, Эміліі, Юзефа, усіх памерлых сем'яў Калошыч і Богданович. Таксама за памерлых Тадеуша, Анатолія, Яўгена Каласоўскіх. За памерлых Марыі, Валер'яна, Івана, Ганны, Пятра, Ядвігі, Пятра, Караля, Мікалая, усіх памерлых сем'яў Гасціла і Ціханович, каб абмытыя кроў Иисуса Христа яны маглі ўвайсці ў брамы валадарства нябеснага. А цяпер адбудзецца благаслаўленне таямніц, і вас таксама пакраплю. А дзе яны? Добре. Молімся. Пане Езу Христе, Ты дзеля нас уцелавіўся ад Духа Святога, прыняў цела з Панны Марыі і стаў чалавекам. Просім, благослови гэтыя таямніцы ружаньца Святога. І кожнага, хто, ушаноўваючы Твою найсвяцейшую Маці, будзе маліцца, учыні, каб усе, хто будзе разважаць над таямніцамі Твайго жыцця, смерці і воскресення, атрымалі дары Духа Святога і пасля заканчэння зямнога вандравання былі годнымі ўдзельнічаць у вечным жыцці, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Аминь. Перапросім Бога за наши грахи, каб мы годна могли скласці гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшив я вельми думкою, словом, учинком и занятванием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня,
Няхай змилуется над нами Пан Бог усемагутны, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле упокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе страхи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, які сядеш праворучий цар, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Аминь. Молимся, Боже, Ты праз принижение Твоего Сына поднял упалое человечество, а дары своих верных святой радостью учеников вызволено из неволи греху, и они досягнули вечного счастья. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе, владарицю єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ізахіеля. У тыя дні Дух увайшоў у мяне і паставіў мяне на ногі, і я слухаў таго, хто прамаўляў да мяне. Ён сказаў мне: «Сыне чалавечы, я пасылаю цябе да сыноў Ізраіля, да народа адступнікаў, які ўзбунтаваўся супраць мяне. Яны і айцы іхнія паўставалі супраць мяне аж да гэтага дня. Тыя, да каго я цябе пасылаю, гэта сыны з упартым тварам і жорсткім сэрцам. І скажаш ім: так кажа Пан Бог. Ці паслухаюць яны, ці пагардзяць, бо гэта узбунтаваны дом. Аднак даведаюцца, што прарок ёсць сярод іх». Гэта Слово Божае. Дякуем Пану Богу. Нашая воче звернуте до Пана.
Наши очи звернуты до Пана. На Тебе устымаю своje oczy, jaki żywiesz u niebiosach. Na wiek w oczy słowa zwiernuto, na rogi Gospodaru. Наши очи звернуты до Пана. Jak wacza slożonki, na ruki ja je Gospodyni, tak nasze oczy do Pana Boga naszego, поколь Он не слідується над нами. Наши очи звернуты до Пана. Слідуйся над нами, слідуйся, Пане, бо ми вже достали сития погардай. Душа наша насичена досить стеками тёрских и погардай гонорливых. Наши очи звернуты до Пана. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, каб я не хвалился незвыкостью объявлением, дайдено мне джало у тела, посланец сатаны, каб бить меня. Тому я трочы молил Пана об тым, каб подвел яго ад мяне. Але Пан сказал: хопіць табе моей ласки, бо моц удосконаливается у слабости. Наибольше охотно буду хвалить своей слабостью, как жила во мне моц Христа. Тому уподобал я слабость, погаду, няшчаты, гонение. Устиг за Христа, бо коли я слабый, тады моцны. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Дух Пана надо мною, Он послал меня вещать Евангелие умоим. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання святого Євангелія поводле Марка. Слава Тобі, Пане. У той час Єсус прийшов на свою бацькаўшчыну, а за ім ішлі ягоныя вучні. Калі настала субота, ён пачаў вучыць у сінагозе. Многія, хто слухаў, здзіўляліся і казалі: адкуль у яго гэтае? І што гэта за мудрасць, якая дадзена яму? І як такія цуды чыняцца ягонымі рукамі? Ці ж гэта не цясляр, сын Марыі, брат Якуба, Юзафа, Юды і Сымона? Ці ж не тут сярод нас ягоныя сёстры і сумняваліся ў ім? А Езус сказаў ім: няма прарока без пашаны, хіба што на бацькаўшчыне сваёй, у родных і ў доме сваім. Таму не мог там учыніць ніякага цуду, толькі на некалькі хворых усклаў рукі і аздаравіў іх, і дзівіўся іхняму бязвер'ю, і хадзіў па навакольных вёсках і вучыў. Гэта слова Пана. Слава Тобі, Христе.
Так, як ужо чулі в сённяшнім Євангеліі, Єзус прыходзіць на сваю бацькаўшчыну. Паглядзіце, яны яго бачылі 30 гадоў. Штодня он хадзіў сярод іх, здароваўся, можа, рабіў, і як чуем, што он быў сын цесляра, рабіў сваю працу, ні ад чым не адрозніваўся. І калі пачулі жыцелі, што прыходзіць іх земляк, то прыйшлі паглядзець на яго з цікавосці. Нават, можа, была і гордасць за... Но калі Jesús Христос, якога не ведалі, які ніколі себе не дэклараваў нікім, толькі тут працаваў, дапамагаў святому Йозефу, говорит, што я Месія нароўні з Богом. І так на самой справе чалавек мог і засумнявацца. Гэта паказвае нам, што мы не раз не бачым сваім бліжнім духоўныя і пэўныя рэчы, а толькі от цела, так як бачылі ў Езусе Христе. Яны не заўважылі ў ім гэтай духоўнасці, маральнасці, нават ужо не хацелі яго слухаць. Як ён тут яшчэ прыйшоў, мы яго ведаем, все наше жыццё, а он сябе ставіць нароўні з Богом. Ну, я думаю, што кожны з нас засумняваўся бы і па-розна бы адрэагоўваў. Гэта паказвае, што не раз мы у людзях пэўных добрых рэчаў можам не заўбачыць. Даходзім да таго, што да такой ступені, што, аднак, бачым чалавека праз усё сваё жыццё, і от толькі образ, толькі от гэтае цела, болей нічога. Нават як гэта паказалі жыцелі Назарэта, што Jesús Христос нават не хацеў там далей аставацца. Добра сказаў, як сумняваецеся, я пайду. І не задаваў ім розных пытанняў. Так происходит и в нашем житті. Не раз человек адрознівает рэчы матэрыяльныя, духоўныя. Як не раз вера и наука по-рознаму могут складываться в человеческом житті. Мы пэўныя рэчы так трактуем лагічна, наукова, а не раз не давяраем Богу, не давяраем духоўнасці. І поэтому такі момант в сённяшнім Євангеліі такі моцна падкрэслены. Хоць я кажу, што наука і вера не можа быць паміж сабою, але навуковец Эйнштэйн не раз быў замечаны ў касцёле, які маліўся ружанец. Гэта таксама свидетельство таго, што гэта можна получыць духоўнасць і матэрыялізм, калі мы гэтага самі захочам. Калі мы в сваім жыцці расставім прыярытэты, хто для нас ёсць на першым месцы. І паглядзіце, за Езусам Христом шлі, цікавіліся. Ну, бо цуды рабіў, выздараўліваў. Каб тут у стаўбцах бы мы пачулі бы, там хтосьці аздараўлівае і робіць цуды, я думаю, усе бы паляцелі бы паглядзець. Ну, бо яшчэ больш бы, я скажу так, стаяла бы людзей бы веру. Бо не веруючы ввогуле ні во што не верыць, а веруючы, они цікаўскія носы свае ўсуваць, паглядзець, што там дзеецца. Ну, палову касцёла бы пайшло бы глядзець. Але мы, калі за Jesúsом Христом шлі, паглядзіце, людзі не толькі з цікавосці шлі, некаторыя былі, паглядзелі, убачылі, нават пэўны час пахадзілі за ім, ну, гэта не маё. Ён нікаго не крытыкаваў, ён нават не скрытыкаваў хоць жыхароў з Назарэту, які прыйшоў да сваіх. Не было крытыкі ў іх бок. Ну, добра, нет, так нет. І поэтому, і калі Jesús Христос шоў, людзі чулі і на самой справе навярталіся. Кожны на розны спосіб. Там можна казаць шмат свидетельств таго, што, аднак, чалавек выбраў шлях, добры шлях, які павінен ісці за Jesúsом Христом. Поэтому ён нам прапануецца. Мы не раз у Евангелии, калі ходзім да касцёла, в Святом Писании чуем, мы хрысціяне, ну, так кажуць, авечкі Божы. Ну, вот мы чулі гэта не раз. Чаму нас, напрыклад, не называюць, напрыклад, каровы Господні пайшлі? Якая ёсць розніца паміж гэтым усім? Авечкі ідуць за пастарам. Куды ён, туды і яны. А кароў ззаді трэба гнаць пугай. Поэтому і нас так называюць. Гэта сімвал таго, што нас ніхто не паганяецца, нас ніхто не змушаецца. Мы гэта робім добровольна, бо патрабуюць наше сэрца і наша душа. Поэтому, вот, калі чалавек прыходзіць
да касцёла. Мы цяпер знаходзімся тут у доме Божым. Напэўна, кожны з нас мае свае асабістыя розныя інтэнцыі. Напэўна, хтосьці штосьці у Пана Бога просіць. Але ў першую чаргу таксама трэба прасіць у Пана Бога моліць, каб даў нам моцнай веры. Мы можам выпрашваць. Нам чалавеку заўсёды штосьці не хапаюць. І гэта так праз усё наше жыццё. Паглядзіце, як Езус Христос з апосталамі размаўляў, з вучнямі, нават з тымі людзьмі, якіх не ведаў, сустракаўся і размаўляў з імі па-чалавечы. Не ставіў адразу варункі. Ён іх выслухоўваў і пытаўся і паказваў, як ён іх разумее. Для нас гэта ёсць таксама і моцным прыкладам, каб мы навучыліся разумець свайго бліжняга, каб не толькі нашыя думкі былі ў першую чаргу, каб не толькі мы кіраваліся нашым эгацэнтрызмам, эгаізмам, але навучыліся вачыма любові глядзець на нашага бліжняга, які бы ён і не быў. Ну, бо так нам падабаецца, калі той чалавек нам сімпатызуюць, мы яго выслухаем, троху часу яму ўдзелім. Калі нам не падабаецца антипатія, альбо калі пасварымся, то тады будзем даказваць, хто мае рацыю, а хто не мае рацыю. Не задумваемся над сваімі паступкамі, а не раз глядзім і крытыкуем іншых. Як гэта зрабілі жыхары Назарэту? Хто гэта такі, які прыйшоў до нас і сябе возамніў тут Богом? Мы яго добра ведаем, кожны дзень яго бачылі, як он сябе паводзіў, як працаваў і гэтак далей. І мы не раз на падсвядомасці так можам трактаваць сваіх бліжніх. Поэтому і Езус Христос прапануецца нам той шлях. Ён нават часамі можа быць і цяжкі. Не заўсёды нам будзе удавацца, як нам падабаецца, альбо так, як мы хочам. Ёсць і яшчэ ягоная воля. І гэта мы павінны прызнаць. Каб быць сапраўднымі вучнямі Ісуса Хрыста, ідзём крок па кроку да Яго. Імкнёмся, вучымся. І гэта можа занімаць шмат гадоў. Не адразу ўсё зразумеем. Паглядзіце, апосталы, якія хадзілі за Езусам Христом, нават не раз баяліся запытацца яго, пераспрасіць. Он кажа штосьці, яны да канца яго не разумелі. Пачалі разумець пасля смерці, з мёртвых паўстаний, калі ён ім аб'яўляўся. Только тады яны пачалі, што ён хоча. До канца прынялі Слово Божие. Напрыклад, як пакліканы Пётр, апостол, першых апостолаў, калі Езус Христос паклікаў, каб ісці за ім. Вот идет на березе мора. На лодцы знаходзіцца Пётр, рыбак, сучаснай мовы кажучы, бізнесмен. Там все добра, і он знаходзіцца ў працы. Працы нема, рыба не ловіцца. Езус Христос кажа, закінь на другі бок, і от зараз убачыш, што будзе. Выцягваюць шмат рыбы. Яму гэта спадабалася. Езус Христос кажа, пашлі за мною. І он з цікавосці пашоў. Гэта значыць, он так падумаў, будзе выгоднае жыццё, будзе мяне садзяржаць, напэўна, у яго ёсць жылка добрая, ну так і так. А каб ён сказаў адразу Петру, Пётр, пашлі за мной, вот я Езус Христос, але ведай, праз некалькі гадоў цябе ўкрыжуюць низ галавой. А другому апостолу б сказаў, а з цябе шкуру здзяруць. Пайшлі бы яны за ім. Паглядзіце, які такая моцная псіхалогія, што яны, аднака, паразмаўляў з німі, паказаў, нават, можа, так далікатна і падкупіў. Яны пайшлі за ім. Толькі ўжо пазней пачаў ім адкрывацца і расказваць, што будзе смерць, што будзе пераслед, што не будзе так лёгка, як вам выдаецца. Яны нават уже месцы пазаймалі, думалі, вот такое у них будзе беззаботнае жыццё. Але так не можа быць, гэта слишком лёгка. Кожны з нас перажывае свае асабістыя цяжкасці. Як мы з гэтым не раз вальчым, гэта ўжо залежыць ад кожнага з нас. Поэтому Езус Христос вучыць нас і рознымі словамі, але сэнс такі самы. Кожны з нас таксама праз усё наше жыццё імкнецца да валадарства Божага. І пакуль тут і жывем на зямлі, карыстаем
жыццём, як гэта магчыма, але каб гэта было па-хрысціянскі, па-божаму і па-чалавечы. Все, не ўсе ведаеце или памятаеце два приказания любови. Якія? Скажите, а то сейчас эти катехизм откроем и будем учиться. Две заповеди любви. Все, только люби Бога. Две их, а не одна. Ну, давайте так организованней. Так, полюби Бога своего, всім серцем своим, всім розумом своим и ближнего. Молодцы, умеете. Поглядите, мы, европейцы, читаем слева направо. А давайте это приказание любви прочитаем как евреи, справа налево. Полюби самого себе, не той эгоистичной любовью, а правдивой любовью. Коли у нас в душе, в сердце все будет у порядку, коли не будет этого морального и духовного хаоса, так будем стоять так на ногах духовно твердо, тогда мы не будем на ближнем срываться, тогда мы не будем его трактовать як анучу. Тогда мы уже будем шановать, на Бога будем уже автоматично любить. Вучимся, у першую чергу, от самих себе. Поглядите, и так, як колись у 3 классе математики учат, как это есть, от переменными слагаемых сумма что? То и самое. Все мы разными шляхами идем до Пана Бога. Тая самая молитва, тая самая литургия, тая самая имша, але мы индивидуальны и не раз приходим до Пана Бога кожны в своих интенциях, кожны в своих задумках, разными шляхами, але до того самого Бога. И поэтому, что бы с нами в жыццю не здарылася, як бы нам тяжко не было, застанемся до конца верныя Пану Богу, як Иисус Христос застаўся не толькі тэарэтычна, але практычна показал, як павінен себе захоўваць сапраўдны хрысціянин. Амен. Вызнаем нашу веру в одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего спавления, сошел с неба и втеловився от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на 3-й день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядет справа Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померных, и Его володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророка. Веру в один святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных и життя вечного в будущем свете. Аминь. до Бога, який щодро дарує нас своїми дарами, скеруем наши молитвы. Молімся за ўсіх біскупаў, каб яны плённа працавалі на карысць евангелізацыі свету. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб у сваім жыцці яны кіраваліся Божымі запаведзямі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых,
хто прасвячае сваё жыццё ў вяшчэнні добрай навіны, каб яны маглі ўбачыць плён сваёй працы і напоўніліся Божай радасцю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за маладыя студэнты, каб яны клапаціліся аб развіцці веры і згодна з ёю уладкоўваліся сваёй жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, расчарованых жыццёвымі няўдачамі, каб яны спадзяваліся не толькі на ўласныя сілы, але і на дапамогу Пана Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы умелі распазнаваць Божую волю і з радасцю яе выконвалі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся интенции святого Отца за душпастерство хворых. Молимся об тим, каб сакрамент намашэння хворых даваў моц Пана людзям, які яго прымаюць, і блізкім. І што раз больш станавіўся для сіх бачным знакам спачування і надзеі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся об здоровье Божьем благословении, опеки Матки Божией для Михаила с нагоды дня народжения. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. За померлых Ивана, Валентины, Фелиции, Михаила, Марии, Амелии, Юзефа, всех померлых семьев Калошиш и Богданович, Тадеуша, Анатолия, Евгена Колосовских, так само Марии, Валерьяна, Ивана, Ганны, Петра, Ядвиги, Петра, Кароля, Миколая, всех померлых семьев Гостила и Тиханович. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Пане Боже, выслухай наши молитвы и просьбы, які живеш и владариш на веки вечные. Ламай той хліб життя, Збавитель наш, як ти ламав колись Твоїм собрав, що істину тобі познали ми. Нас наближай к себе, ты хлеб живый. Благослови Христос собраных тут, как у Тебе взрастал спаленный люд. Земное не прыгни ярмом своим, коли нам будешь ты усё во всем. Молитесь, каб мы вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Боже наш Ойче, нехай нас очистить ахвяри, яку ми те складаємо, і нехай з дня у день веде нас до життя, що чекає нас у небі праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами, І з Духом Твоїм вгору серце, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче Усемагутны вечны Боже. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў до сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывой святыняй Духа Святого, дзеля хвалы Твоей бязмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю склікаючы. Святый, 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 Пан Бог Усемогутный, небо и земля
Сапраўды, Боже, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа просім Ця, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаўся на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў тая падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и жадаем Твоего престя в хвале. Вспоминаючи смерти з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў в адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканал яго ў любові разам з папам нашым Францыскам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне. І пра ўсіх, хто Твай ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом є у Христі, Табі, Божа Ойче всемогутне, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, так, як нас научил Єсус Христос. Отче наш, который есть на небе, святится имя Твое, прийди царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны ад усялякага неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашего Езуса Христа. По Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане,
Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавы, згодно с Твоей волей, а дари цього спокоєм і єдністю, які живеш і владариш на віки вічні. Амінь. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. и с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ранку Божий, який береш на себе раки світу, смилуйся над нами. Ранку Божий, який береш на себе раки світу, смилуйся над нами, Ранку Божий, який береш на себе грахи світу, одари нас упокої. Ось баранок Божий стойки бяре на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, Как Ты войшов на меня,
Молимся. Умацаваныя такими великими дарами, просим Тебя, Пани, учеников мы отрымали избавленные ласки, и неспынно Тебя прославляли праз Христа Пана нашего. Об'яви душпастерські на 14-й звичайний тиждень, 11 липня у четверг, свято святого Бенедикта, абата, опікуна Європи. Всіх сердечно запрошуємо на святую мшу по махчимості прийти. У понеділок, середу і п'ятницю святая мша о 9 годині раніці, а второк, четверг у 19. У суботу о 9 раніці і 19 годині. У неділю, як завсюди, без зміни, у 11 і 18. В неділю от Цедзі і мша у 17:45, у Жатірові 9:15. Що? 45 написано. А я как сказал? Я сказал 17? 7:45? И у Жатірові 9. Да и так заговорился, да? И у нового свержні у 13 годині. Так, виказуємо щиру вдячність за хвилювання на праці по добропорядкуванню костюла. Звертаємо вашу увагу, що у 6-му номері часопису Аве Марія є порядок інтронізації на Святейшого Серця Ісуса у сім'ї. Раємо набити часопис, щоб ведати, як проходить інтронізація, тому що під час пасторських навідувань будемо присвячати сім'ї на Святейшому Серцю Ісусу. У ларку є так само часопис «Наша вера», купляйте, коли ласка, часописи. Вони для нас друкуються, і ми читаємо, глядимо. Хоча шмат уже в гаджетах, да? А старші люди маєте, з телефону читаєте чи ні? Я про старших питаюся, да? Ну, як завжди. Але живое завжди найлепей. Можна закладочку заробити, ну, і так далі. Тут іначе, тому звертаємо на це увагу, ну і коли ласка набивається. На сьогоднішній день і на наступні дні нашого життя прийміть Боже благословення. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Идите в упокое Христа. Будь с нам обороною, супроть спокусам и басням злого духа. Покорно просим, нехай яко знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, мocою Божию, скинь у пекла сатану и інших злих духов, які нас у душу псують во світі. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і отданим служенням поширали сярод братоў і сясцёр пазнання імя Твоего святого, обвящаючи Слово Твое і удзяляючи святые сакраменты.
А дары ласка і хвалы алтара слугу твайго айца Фабіяна, заступніка стаўпецкага, які сваёю апекою дапамагае нам зразумець